Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы ладзім размову пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. У мінулым годзе спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей пашырыўся за конт парэшткаў 200-гадовага касцёла. Касцёл гэты месціцца ў вёсцы Дубрава, Маладзечынскага раёна. Гэта ўсяго 60 кіложметраў ад Мінска. А 1,5 гады таму касцёл увогуле планавалі знесці. Карцей, такі вось атрымаўся шлях да ўратавання. А шлях гэты быў прароблены з настаўніцай гісторыі і грамадазнаўства Тацянай Шумель. Пра шлях, пра тое, што мы ведаем пра касцёл, дзе парэшткі апошняга мінскага ваяводы, што ўратавалася з касцёла і як ідуць справы зараз, пра ўсё гэта мы пагаворым сёння са спадарняй Тацянай. І перад пачаткам ёсць два важныя моманты. Першы – гэта якасць гука. Праца на дыстанцыі абмяжоўвае магчымасці, але ж і з іх выціскаем лепшае. Таму выбачаюся перад слухачамі і спадзяюся, што гэта не за мяне, каб паслухаць нашу размову. Другі момант – гэта падтрымка праекта. Тое, што матывуе далей працаваць і падбадзёрвае. Каму неабыякавая тая справа, якая робіцца, зайдзіце на сайт праекта Вандра альбо ў апісанні да гэтага эпізода. Там ёсць і спасылкі на сервісы, каб падтрымаць, і спасылка на складанку «Дзень жыцця спадчыны». Яе можна набыць і тым самым падтрымаць праект Вандра. Ну а калі вы ўжо падтрымліваеце праект, то шчыры вам дзякуй. Важныя акалічнасці распавёў, а цяпер можам пачынаць. Таму сядайце больш зручна і вандруем! Па сутнасці, пра касцёл гэты збольшага людзі ведалі, што ён ёсць, то бок, калі там асабліва пасля 20-го года людзі паехалі вандраваць па Беларусі, межы зачыненыя, трэба кудысь ездзіць, і пачалі праглядаць, куды ўвогуле можна паехаць, а тут жа па сутнасці там 60 кіложметраў ад 60 кіложметраў дзесьці там ад Каменнай Горкі, недалёка, можна вось на выходныя такая вандровачка невялікая і атрымаецца. Але ж, калі глядзець на сам стан касцёла, то гэта фактычна зруйнаваны стан. Я вас хацеў запытацца менавіта вось пра такі невялічкі такі гістарычны чыннік. Калі так праглядаць увогуле тыя артыкулы, якія ёсць, то не так шмат напісана пра тое, што ўвогуле адбывалася з касцёлам у 20-е стагоддзе. Гэта фактычна тады, калі з ім адбываліся розныя змены і перамены. Ёсць інфармацыя пра тое, што там было сховішча спіртзавода, здаецца, ёсць пра 80-е годы і пра пажарышча. І вось пытанне, а ў які момант мы пачалі губляць касцёл? У які момант вось ён стаў такім, якім мы зараз яго бачым? Дакладна сказаць, у які момант такім ён стаў, я не магу, так як я яго не бачыла. Я ведаю з гістарычных крыніц, што з 48-го года гэты касцёл быў закрыты. З таго часу, як быў арыштаваны апошні святар Дуброўскага касцёла. Апошнім святаром быў ксёндз Ян Такарскі. З яго арыштам 48 год, вядома, што гэта былі за часы, як у той час адносіліся да рэлігіі і у прыватнасці да касцёлаў. Вось няма святара, няма і святыні, і ніхто ў гэтым дапамагчы не мог. І вось потым, колькі часу ён стаяў, потым яго пад сховішча ўзялі. А потым, як кажуць, у 80-х годах, і гэта была, верагодней за ўсё, другая палова. Таксама дакладна мне дату ніхто не можа сказаць. Мясцовыя кажуць, што яшчэ ў першай палове 80-х ён стаяў з дахам, і ўсё як палагаецца. А ў другой палове ось студэнты, якія вырашылі там зрабіць пікнік на даху, такая вось бяда і здарылася. І вось пасля гэтага храм, не маючы даху, чаму не аднавілі касцёл, пытанне ў многіх узнікае. Таму што гэта невялічкая вёсачка, і вернікаў там засталося вельмі мала. Гэта некалькі пажылых людзей. І аднаўляць святыню, гэта было немэтазгодна, па-першае, а па-другое, не было сродкаў. І вось з гэтага часу, касцёл, але бачыце, ўжо часу прайшло шмат, наколькі ён моцны, магутны, наколькі мае сілу, што вось у такіх умовах пад адкрытым небам ён не перастае ўражваць сваёй магутнасцю, сваёй гісторыяй, сваёй прыгажосцю. А цяпер, канешне, я спадзяюся, што ўсё-такі штосьці атрымаецца і
калі атрымаецца, то гэта будзе нешта неверагоднае ў маштабах нашай ўсёй Беларусі, таму што тое, што прапаноўваюць рабіць, ну, я вельмі спадзяюся. А мы да гэтага яшчэ дойдзем да плану. А вось я хацеў спытацца наконт вось гэтых 80-х гадоў. Это ж па сутнасці было не так даўно, ну 40 год таму. Няўжо няма ніякіх сведкаў тых падзей? Ці там не ведаю, не адшукаліся там сумленне не замучыла людзей, каб яны ўвогуле напісалі, пабачыўшы, што ідзе нейкая праца, ідуць нейкія абмеркаванні, што яны напісалі там ну так вось такое было, ну каб крышачку так дадаць яснасці вось гэтай храналагічнай стужцы. Я вельмі спадзяюся, што гэта атрымаецца знайсці, таму што я праз свае сацыяльныя сеткі стукаюся, дзе магчыма, прашу дапамогі і спадзяюся, што гэта цёмная старонка дубраўскага касцёла, яна таксама высветліцца. Магчыма, не самі героі у двух косцях выявяцца, а магчыма, той, хто быў побач, хто, магчыма, неабыякавы чалавек, для якога важна захаваць вось гэта ўсё. Зразумела, што ўжо не вернеш таго, што было, але хаця б ведаць, як гэта было, каб не рабіць больш такіх памылак, каб гэта была нейкая навука на будучае. Таму што ўсё ж такі гэта святыня, і вось цікава, мне цікава, таму што вывучыўшы ўжо гісторыю не адной святыні, тыя людзі, якія робяць штосьці дрэннае храму, ну не заўсёды іх жыццё працягваецца вельмі добра. Таму вось цікава, як склаўся лёс гэтых людзей. Магчыма, гэта было ненаўмысна. Я не ведаю, што было. Рознае можа быць, розныя выпадкі. Па гэтаму хацелася б ведаць праўду, і якой бы яна ні была. Маю надзею, што будзем ведаць. Зразумеў. Вы ўзгадвалі, калі ўжо пачыналі распавядаць пра сучасны час, так мовіць, узгадалі, што касцёл у Дубрава ён значны з пункта гледжання гісторыі, бо там быў пахованы апошні мінскі ваявода Адам Хмара. Я хацеў бы запытацца, нават не запытацца спачатку, а адзначыць, што у архіве ў Польшчы захоўваецца цудоўнейшы дакумент, які распавядае пра тое, як хавалі ўвогуле ваяводу. І мне вось пытанне пра непасрэдна пра парэшткі мінскага ваяводы. Яго так велічна хавалі. Цягнулася гэта ўсё месяц, і касцёл там 19 стагоддзя яшчэ стаяў, 20 стагоддзя пачынаў яшчэ стаяць, але вось не дастаяў. А што сталася з парэшткамі? Наколькі ўвогуле мы разумеем, дзе яны, наколькі мы можам увогуле адшукаць іх? Ну, гэта яшчэ адна такая таямніца, адказу на якую я пакуль не маю. На самай справе, сапраўды, гэта велічная асоба, пахаванне, я чытала вось гэты усю працэсію траўрную, якая адбывалася з 30 мая па 10 ліпеня, то бок гэта амаль 1,5 месяца. І вось у гэтым годзе вельмі важна, хацелася распавядаць гэта ўсім, каб усе чулі і прыехалі да гэтага касцёла. 220 год з таго дня, вось як гэты касцёл быў пасвечаны, па-першае, Адам Хмара не дажыў некалькі дзён да яго пасвячэння. Вось ён быў пабудаваны, ён яго бачыў, але пасвячэння храма яшчэ не было. І вось 220 год, як ён памёр. Я маю версію вось з таго, што з тых матэрыялаў, якія ў мяне ёсць, што хутчэй за ўсё гэта адбываецца якраз вось пасля закрыццё касцёла ў 1948 годзе, вось у той час, калі ён быў перададзены пад клады. Хутчэй за ўсё, што патрэбна было месца, адносіны, мы ведаем, як адносіліся да вось гэтых усіх пахаванняў, усё гэта выкідвалася, знішчалася, руйнавалася. І ні адзін чалавек, калі я запытвала, не сказаў мне, ці бачылі яны, што вось калі па іншых святынях кажуць, хоць што там дзеці гуляліся, там рабілі тое і тое, то тут ні аднаго слова пра гэта я не сустрэла нідзе. Наколькі я ведаю, што там ніхто не працаваў, ні археолагі, ні іншыя спецыялісты, каб можна было паглядзець, што там засталося ці не засталося. Ну, дакладна вядома, што 3 пакаленні пасля Адама вось таксама з яго сям'і былі пахаваны у старэнні гэтага касцёла. Радавая пахавальня. А ёсць разуменне ўвогуле, дзе яна месцілася адносна касцёла? Каля алтара.
Там ёсць такія два невялічкія памяшканні. Вось адным з гэтых памяшканняў знаходзілася вось гэта пахавальня. У тым дакуменце, пра які вы ўзгадвалі, вось пра пахаванне Адама, там распавядаецца ўсё падрабязна, як яго ўносілі, куды яго выносілі. І вось там гаворыцца, што побач з алтаром знаходзіліся дзверы, і вось у тое памяшканне была вынесена труна. Ці правільна я разумею, што у польскі час касцёл дзейнічаў? Дзейнічаў. Касцёл вярнулі католікам у 1919 годзе. Да гэтага часу, з 1868 там была праваслаўная царква. Былі зроблены невялічкія такія знешне з купалам змены, крыж памяняны, а ўнутры нічога не чапалі. Но ў 19 годзе вярнулі католікам, і вось да 48 года ён дзейнічае. А ці ёсць нейкія звесткі пра гэты час? Мабыць, ёсць нейкія ўспаміны ці нататкі, што яшчэ там у 20-30 гады прэшткі хмараў захоўваліся ў касцёле? Таксама такога нідзе я не сустракала. Увогуле, ці патрэбна іх шукаць? Пытанне такое, ведаеце, неадназначнае. Парэшткі павінны знаходзіцца ў зямлі. А не так, як мы бачым, вось бывае такое, што яны проста валяюцца вось на зямлі, няма супакаення душы людзей. Калі будзе такая магчымасць, калі знойдуцца спецыялісты, то мне б хацелася, канешне, паглядзець, каб гэта не было так, што яны валяюцца раскіданыя. Зразумела, што наўмысна капаць дзесьці штосьці ніхто там не будзе. Ну, было б вельмі добра, каб гэта ўсё было перапахавана, каб людзі ведалі, каб людзі памяталі, прыйшлі, памаліліся за душы гэтых людзей. Зразумеў. Я, шчыра кажучы, не памятаю дакладнага апісання ось таго дакумента, як яго хавалі, і, мабыць, гэта яшчэ тады не было ніякіх яшчэ нейкіх такіх архітэктурных аздабленняў, але ж калі хаваюць некую такую велічную фігуру, ствараецца нейкі твор мастацтва, так мовіць. Ось як зараз ходзяць там гаворкі пра аднаўленне пахавання ў Сапегі, якое зараз гэтыя фігуры захоўваюцца ў Нацыянальнай акадэміі навук. То бок, нешта вось такое адбітае з камня, альбо гэта нейкія там прыгожыя мемарыяльныя шыльды і гэтак далей. У меня вось пытанне наконт Адама Хмары і, па сутнасці, яго там сям'і. Ці не было неяк аздоблена гэтае месца, дзе яны былі пахованы, і, мабыць, захаваліся нейкія вось парэшткі каменняў, парэшткі нейкіх, не ведаю, вось мастацкага вось гэтага аздаблення таго месца, дзе яны былі пахованы. Ведаеце, каб не было апісання таго, што там была вось гэта пахавальня, то нідзе ні аднаго слова, ні сказа, нідзе я не сустрэла. Ні адной выявы тое, што было ўнутры касцёла. Вось вы нагадвалі пра Бенецкі касцёл. Сустракаюцца выявы, як ён выглядаў. Вось мы можам бачыць тыя шыльды, якія там віселі вось у памяць пра кагосьці. То пра гэты касцёл, вось, на жаль, ні слова, ні шыльды, ні ўнутранай выявы, вось тыя ж 20-е гады, калі ў фотаздымкі храмаў з'яўляецца, нідзе нічога няма. І па гэтаму, каб ні звесткі вось з гэтага апісання, ні звесткі дзесьці з гістарычнай, называецца інвентар, калі прыязджаю там у парафію святар і апісваецца ўсё, што ёсць у парафіі. Вось калі б не гэтыя звестачкі, то мы б і не ведалі, што там была пахавальня. Нічога не засталося, на жаль. А не здаецца гэта ўвогуле дзіўным, што мы не можам шукаць нічога? Здаецца. Магчыма, мы дрэнна шукаем, не там шукаем. Ведаеце, наколькі шмат цудаў адбываецца вакол гэтага касцёла, то я спадзяюся, што гэта вось чарговае тое, што нас яшчэ чакае і што мы знойдзем. Таму што сапраўды вось касцёл называецца ў небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, і Маці Божая сапраўды творыць цуды з гэтым храмам. Ці не цуд, што вось год назад ён быў внесены ў спіс на знос, а сёння мы яго яшчэ бачым. Ці не цуд, што абраз, які падарыў Адам Хмара касцёлу, ён цудоўным чынам у 2007 годзе знайшоўся
Ён быў выратаваны ад вываза за мяжу. Яго ніхто даўно ўжо не бачыў. Ці не цуд, што ў 2012-13 годзе падчас суботніку ў сёмкавым гарадку была адкапана пліта памяці бацькоў Адама Хмары, якую ён разам са сваім братам замаўлялі менавіта вось для дуброўскага касцёла. Дарэчы, вось адказ на пытанне, які мне зараз прыйшоў, ці не былі знакі. Вось знак быў, і ён знаходзіцца зараз, і вельмі такія прыгожыя, цудоўныя словы, вось я вам зараз зачытаю толькі адзін сказ. Мінаюць каралеўствы, мяняюцца ўлады, але ў нябёсах адвечная айчына несмяротных духаў, дзякуючы веры ў Бога, застаецца бяспечна. І вось у гэтым такім наказе паказваецца любоў да сваіх бацькоў і да Бога. Вось это самыя две святыя рэчы, якія павінны быць у чалавека. І вось вам, калі ласка, шыльда, якая знойдзена, якая ёсць. І яшчэ званы, якія спрабавалі зняць і скінуць з храма падчас закрыцця касцёла, яны былі схаваны і схаваны так надзейна, што нават тыя людзі, якія іх хавалі, яны забыліся, дзе яны былі. І ў 2018 годзе таксама цудоўным чынам званы знайшліся. 3 званы, якія зараз знаходзяцца ў новым касцёле, вёска Попішча, гэта Мінскі раён, там вось касцёл пабудаваны. І я лічу, што вось за столькі часу, крыху больш як 10 год, столькі вось цудаў, якія здзейснены з гэтым храмам, напэўна, трэба чакаць, і паціхоньку мы дойдзем і да вяртання вось яшчэ чагосьці. Вось пра абраз хацеў запытацца. Дзіўным чынам нейкім ён захаваўся да нашых часоў, прытым захаваўся ён не той, што там у фондах нейкіх музеяў. І захоўваецца ён у калекцыі Ігора Сумрачэўскага. Сурмачэўскі. Так. Размаўлялі ўвогуле з ім пра лёс гэтага абраза? Як ён увогуле, праз якія рукі ён трапіў да яго? Там была такая вельмі дэтэктыўная гісторыя доўгая, якім чынам ён да яго трапіў. Гэты абраз быў знойдзены вось на гарышчы дома памерлай бабулі. Бабуля памерла, прыехалі унукі, і ўжо, напэўна, я не памятаю дакладна, рыхтавалі, магчыма, дом для продажу ці яшчэ што, і вось убачылі на гарышчы такую рэч. І рашылі, што навошта яна нам, патрэбна неяк прадаць. Вось яны спрабавалі яе прадаць адным, другім, там такія дэтэктыўныя цікавыя гісторыі былі, як гэта ўсё хацелі вывесці, і ўсё. І вось у адзін момант пра гэта даведаўся мастак, мецэнат, рэстаўратар Ігор Сурмачэўскі, і яму удалося выкупіць гэты абраз, такім чынам выратаваць яго ад вывазу за мяжу. Вось ён знаходзіцца ў яго калекцыі, ён зараз, не ведаю, зараз займаецца ці не, но пачынаў займацца рэстаўрацыяй гэтага абраза. І я вельмі спадзяюся, што гэты абраз будзе перададзены у наш касцёл, у маладзечны касцёл святога Піо. Такім чынам, лёс гэтага абраза працягнецца ў сучасным нашым касцёле. Вы ўзгадалі, што ён быў на гарышчы некай хаты. Вось хаты нейкай бабулі. Гэта хата, яна была ў Дубрава ці не? Гэта хата была не ў Дубрава. Вось тады, калі закрывалі касцёл, верагодней, што гэта было вельмі хутка, і, магчыма, людзі стараліся ратаваць хто што мог. Хто што мог, той выносіў. Гэта гісторыя не толькі дубраўскай святыні, так было і па іншых касцёлах. Людзі ратавалі касцёльныя рэчы. Хто абрус, хто манстранцыю, хто абраз, хто падсвечнікі. Не для таго, каб сабе пакінуць нейкую часцінку там ці яшчэ што-небудзь. У надзеі, што калі храм зноў будзе вернуты, калі храм будзе адкрыты, працаваць, усё гэта зноў вернецца ў гэты храм. Як гісторыя паказвае, гісторыя дуброўскай святыні працягу больш не мела. Імшы ў касцёле не было. Чаму не быў перададзены вось гэты абраз у іншую святыню? Гэта таксама пытанне, якое ўжо задаць няма каму. А вось той факт, што гэты абраз у гэтай бабулі, ён быў адмыслова вынесены з касцёла, уратаваны. Гэта пацверджаны нейкі факт, альбо гэта вось гіпотэза, як ён там з'явіўся? Бо фактычна ж ён жа, калі гэта гіпотэза, то ён жа мог фактычна
яшчэ там праз 10 рук прайсці. Гэта таксама бабулі ж няма ні ма ў каго запытацца. А каму гэта патрэбна? Вось як ёсць нашы бабулі, дзядулі жывыя, мы не стараемся з імі размаўляць і штосьці запытацца. Рэдка такіх, мала такіх людзей, якія цікавяцца мінулым. А пытанні ўзнікаюць тады, калі ўжо чалавека няма, і спытаць няма. То есть гэта версія такая, што ён такім чынам мог трапіць вось туды на гарышча. Да лепшых часоў, так скажам, ляжаць там. Лепшых часоў, якія не наступілі пры жыцці гэтай жанчыны. А ці не былі нейкія прыняты спробы пашукаць у гэтым накірунку штосьці яшчэ апроч абраза? У мяне асабіста пакуль такіх думак не было, таму што мая пакуль галоўная задача пастарацца, наколькі гэта магчыма, узнавіць гісторыю вось тых храмаў, якія існавалі. Калі гэта збольшага атрымаецца, таму што пакуль што гэта яшчэ не атрымліваецца ўсе нашы храмы ў маладзечне апісаць. Я думаю, што тады будуць нейкія новыя ідэі, хаця гэтыя ідэі паралельна з напісаннем гэтай гісторыі, як бачыце, яны вось ні хвіліны пакоя няма, нешта вось робіцца само, адшукваецца там. Я думаю, што магчыма, штосьці знойдзецца і будзем шукаць, калі будзе больш вольнага часу, каб можна было выехаць на месца і дзесьці з кімсьці размаўляць, не проста вось так скажем, я дома сяжу і дзесьці штосьці шукаю. Пакуль што з-за маёй працы і вось няма такой магчымасці, каб больш часу на гэта удзяліць. Давайте вернемся да сучаснасці. Восені 23-го года вы даведаліся, што вы якраз гэта транслявалі ў сябе на старонцы Фейсбуку і па сутнасці вы даведаліся, што касцёл унесены ў спіс на знос у 2024 годзе. І па сутнасці вас гэта не тое што зацікавіла, а вас, мабыць, гэта абурыла і пачалася праца вось па тым, каб захаваць касцёл. Што вось далей адбывалася? Па якіх інстанцыях шлі і наколькі ўвогуле гэта было складана? І ці верылі вы ўвогуле, што гэта атрымаецца? Ведаеце, верыла. І чамусьці не сумнявалася. Як я ўжо казала, паўтаруся, што напісала я зварот у Міністэрства культуры і напісала пісьмо у газету «Звезда». Распавяла сваю гісторыю, хто я такая, чым я займаюся і чаму важна вось менавіта гэты касцёл. Трапілася мне вельмі цудоўная журналістка Надзея Дрэндрожык, якая зацікавілася гэтым храмам. Яна прыехала у снежні месяцы, у нас была сустрэча разам з ёй у Дубраве. Мы сустракаліся разам са старшынёй сельскага савета побач з гэтым храмам. І ўсе разам намаганнямі вельмі прыгожа сказала старшыня сельскага савета, калі мы спыталі, чаму такая сітуацыя, безгаспадарчае такое бесхознае зданне, як было сказана, што яно пагражае абрынуцца, што прыязджаюць летам на канікулы да бабуляў, дзядуляў унукі, якія тут ходзяць, гуляюцца, і ўсё гэта можа абрынуцца, і можа быць трагедыя, па гэтым навошта яно патрэбна. Яна сказала вельмі прыгожа. Не хачу спрачацца з Богам, вось так яна сказала. Не мы будавалі, не нам знішчаць, гэта словы Ігора Марзулюка. Таксама, калі было паседжанне гэтай рады, і мяне гэта таксама вельмі задаволіла. Думаю, калі з высокіх трыбун кажуць не руйнаваць, значыць будзе ўсё добра. Справу адкладвалі, справу скінулі на аблвыканкам, аблвыканкам на райвыканкам. У райвыканкам я звярталася, мне сказалі, што у нас няма сродкаў, у нас на балансе і так шмат будынкаў, але знайшліся таксама зацікаўленыя людзі і ў міністэрстве, якія сказалі, што гэты храм уваходзіць у мінскі маршрут, экскурсаводы могуць сюды прыязджаць, праводзіць экскурсіі, і што гэты храм важны. І вось, нягледзячы на тое, што ў сакавіку на паседжанні абласной камісіі ў аблвыканкаме яго не ўзгаднілі, што варта яго зрабіць гісторыка-культурнай каштоўнасцю, а 15 мая на вось гэтай радзе Міністэрства культуры
ён усё ж такі быў унесены ў спіс. Маладзечынскі райвыканкам падрыхтаваў усе неабходныя дакументы, і, як мне сказалі, я там не была, мяне, зразумела, туды ніхто і не запрашаў. На гэтай радзе ўсе адзінагалосна прагаласавалі за тое, каб надаць статус гісторыка-культурнай каштоўнасці гэтаму храму. І гэта я лічу, як бачыла, вось як мне пазваніла журналістка Надзея, якая трымала мяне ўжо ў курсе ўсіх спраў, бо у яе быў доступ туды. І вось я у гэты дзень запомню надоўга. Гэта было такое вялікае шчасце, калі вось гэты храм, ты разумееш, што гэта гісторыя багатая, да якой дакрануліся і знакамітыя асобы, і святары, і простыя вернікі, якія прыносілі да Бога ўсе свае спадзяванні, мары, надзеі, беды, роспачы. І вось ён будзе жыць. І тым больш, што вось на гэтай калегіі, як я казала, што я вельмі спадзяюся, што ўсё гэта атрымаецца зладзіць, таму што на гэтай калегіі прысутнічаў архітэктар, рэстаўратар прафесійны Зміцер Савельеў, які, калі даведаўся пра гэты храм, ён з'ездзіў туды сам. І вось ён на гэтай калегіі прапанаваў такі міні-макет. Вось я бачыла, Надзея мне дасылала, і ў газеце былі змешчаны фотаздымкі гэта архітэктара з гэтым макетам у руках. Вось ён прапанаваў зрабіць такія модулі, пераносныя модулі, вось калі гэты храм стаіць, зрабіць там міні такія дашкі, то есть сродкаў на вялікіх на гэта не трэба, вось як страха дома, такія вось, каб сцены далей не рушыліся. А ўнутр упісаць вось гэтыя такія пераносныя модулі. Ён прапаноўваў зрабіць там вось у алтарнай частцы невялічкі алтар, магчыма змясціць ікону якую-небудзь, паставіць лавачкі, зрабіць фонтан, пасадзіць кветкі там унутры ўсяго того касцёля. То есть гэта будзе такі будзе духоўны цэнтр. Чаму я казала, што гэта не толькі наша мясцовае такое вось раённае значэнне, а гэта, ну я не чула, каб дзесьці ў нас у Беларусі было штосьці падобнае зроблена. Поэтому я вельмі спадзяюся, што знойдуцца ахвярадаўцы, спонсары, якія маглі б хоць па рублю, па некалькі унесці свой уклад, і такім чынам вось атрымалася б зрабіць неверагодную рэч. Рэч, якой яшчэ няма ў архітэктуры нашай Беларусі. Храм і рэкрэацыйная такая зона. Хацеў бы запытацца вось па гэтых падзеях атрымання статуса гісторыка-культурнай каштоўнасці. Як вы казалі, што на паседжанні аблвыканкама адмовіліся ўключаць у спіс, а ўжо пасля на міністэрскім паседжанні ўжо пагадзіліся людзі. З якімі прычынамі адмаўляліся дадаваць у спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей? Мне б таксама гэта было цікава ведаць. Не ведаю, мяне ж пра гэта ніхто не паведамляў пра тое, чаму яны адмаўлялі, што там было. Я ведаю, што, хутчэй за ўсё, што гэта фінансавыя сродкі, разумееце, што гэта трэба ўкласці адказнасць на кагосьці. Не хапае ў нас у бюджэтах сродкаў на штосьці важнае, як лічыцца, а гэта не ад аднаго чалавека чула, на што табе гэта трэба. Непрыемна было чуць такое, што гэта руіны. Навошта іх захоўваць, для чаго яны патрэбны. І я так разумею, што гэта гаворыць чалавек, які далёкі ад гісторыі, ад гэтай святыні. Разумееце, што вось гэта святыня, вось не толькі гэта, а любая святыня, да якой я дакранулася да вывучэння, я маю на ўвазе. Яна мне ўжо як родная, таму што я прапусціла яе вось праз сябе. Я ведаю ўсё вось ад самага пачатку. Не скажу, што я ўсё дакладна ведаю, але вось тое, што я ведаю, і гэта, паверце, гэта дастаткова пра кожны храм сказаць, што это проста неверагодная гісторыя. Неверагодныя людзі, неверагодныя падзеі. І вось як гэта можна ў адзін момант узяць і зруйнаваць і зрабіць так, як быццам гэтага ніколі не было. На маю думку, гэта неправільна. І калі ёсць магчымасць гэта захаваць, калі ёсць магчымасць зрабіць штосьці для захавання гісторыі, для захавання памяці. А тут зрабіць можна, я кажу, што гэта будзе фішка не толькі Маладзечынскага раёна. Сюды можна вазіць экскурсіі, таму што ёсць што паглядзець, ёсць што паказаць.
І наогул побач з Дубравым таксама ёсць шмат такіх цікавых важных месцаў і варта гэту гісторыю распавядаць. Таму што гісторыя яна ў нас цыклічная і ўсё верціцца ў нас па спіралі, ўсё паўтараецца. Ёсць моманты ўзлёты, ёсць падзенні. Вось калі зараз у нас нейкае такое зацішша, я спадзяюся, што ў гэтага касцёла яшчэ будзе свой зорны час. Мне было цікава, як увогуле людзі, якія не надта хацелі, каб гэта трапіла ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей, навошта дадатковыя нейкія справы мець. Як яны ўвогуле адрэагавалі пасля ўжо, калі ў яго ўнеслі? Як гэта было пасля, я не ведаю. Я ведаю, што я цяпер пісала таксама яшчэ чарговы зварот. Касцёл прызналі гісторыка-культурнай каштоўнасці. Але нічога фактычна там не змянілася. Я была там летом, я была там увосень. Апошні раз я туды ездзіла, гэта быў снежань, ці гэта быў ужо студзень. Ну, гэта было не так даўно. І вось я гляджу, што ні шыльдачкі, што гэта гісторыка-культурная каштоўнасць, ніякага ахоўнага знака я там не ўбачыла. Ну і я так адчуваю зараз себе крыху адказнай, што гэта ўжо як маё такое дзіця, якое удалося захаваць, а што далей будзе? То есть унеслі-то унеслі, і што далей? Храм разбураецца. І вось чарговае маё пісьмо, якое я напісала ў наш райвыканкам, я задала там некалькі пытанняў. І гэта звязана было таксама з этой датай ушанавання 220-годдзя з дня смерці Адама Хмары, з дня пасвячэння касцёла, і мне хацелася, каб да гэтага часу 30 мая, або пазней, як атрымаецца, каб нейкі парадак там усё ж навесці. Таму што згодна з гэтай вось радай былі вынесены пункцікі такія, што павінны былі зрабіць. Трэба было землекарыстальніка устанавіць, падпісаць ахоўныя абавязацельствы, устанавіць ахоўную дошку, скласці пашпарт гісторыка-культурнай каштоўнасці, знайсці спачатку уласніка і паставіць яго на баланс. Таму што да цяперашняга часу вось яшчэ уласніка няма. Не ведаюць, каму гэты храм трэба ўзяць пад сваю апеку. Ну і яшчэ там было сказана, што супрацоўнікам рай і аблвыканкамам правесці там суботнік. Ну вось я там была, вось суботнік сапраўды быў праведзены. У снежні месяцы я ведаю, што супрацоўнікі нашага райвыканкама адпраўляліся туды, і вельмі шмат працы яны зроблены. Трэба сказаць ім слова падзякі, канешне, за гэта. І вось калі мы размаўлялі, мне тэлефанавала наша з райвыканкама Ольга Юр'евна, якая адказвае за архітэктуру у нашым райвыканкаме, то яна тлумачыла, што і як. Вось я пыталася ў яе таксама дазволу, каб правесці 5 красавіка яшчэ адзін суботнік, таму што яны вельмі шмат зрабілі унутры касцёла. А шмат яшчэ працы таксама вонкі чакае. Там вельмі шмат вакол касцёла парасло такіх маладых дубцы, дрэўцы вось гэтыя растуць, моментальна яны проста там вырастаюць. Плюс яшчэ да таго, побач з касцёлам ёсць некалькі пахаванняў, якія таксама не ўсе, але знаходзяцца не ў вельмі добрым стане. Па гэтаму варта іх там таксама камені гэтыя падняць, расчысціць, вось, прывесці троху ў належны выгляд. Дазвол я атрымала, шыльдачка на касцёле з'явілася, што гэта гісторыка-культурная каштоўнасць, трошку з памылкамі, але яна вісіць. Вандроўнікі, якія часта туды заязджаюць, цяпер будуць бачыць, што гэта не проста храм, а гісторыка-культурная каштоўнасць. Ну і спадзяюся, што суботнік у нас адбудзецца. Спадзяюся таксама, што на рахунак, які таксама я змяшчаю ў сваіх сацыяльных сетках, будуць паступаць нейкія ахвяраванні і атрымаецца сабраць нейкую грашовую суму для таго, каб пачаць гэтыя кансервацыйныя работы. Пакрысе, я думаю, што штосьці у нас добрае атрымаецца. Ну, а ўжо бліжэй да даты, вось да 30 мая, магчыма, гэта будзе ў чэрвені, гэта яшчэ моя такая адна мара, каб там, у такіх палявых умовах, правесці імшу, памаліцца вось за сям'ю фундатараў Адама Хмару і яго родных,
за тых святароў, якія служылі ў гэтым касцёле. І я думаю, вось гэта будзе вельмі прыгожа, тым больш, што ўжо на гэта такое памятнае мерапрыемства гатовы прыехаць і з Сёмкава, таму што сувязь Сёмкава, Зыслаўе, вось Дубрава ёсць. Я думаю, адгукнуцца і нашы вернікі з Маладзечнай і з іншых мясцовасцей, салезіяне, таму што апошні святар ксёндз Ян Такарскі, ён быў салезіянінам. Пагэтаму гэта было б, я лічу, што вельмі важная, годная такая справа, з якой можна было б пачынаць вось і далейшыя такія работы пра тое, што я вось расказвала, каб гэта было не проста руіны закансерваваныя, а вось такі прыгожы помнік на нашай беларускай зямлі. Як я ўжо казаў на самом пачатку, вельмі важная частка працы над спадчынай гэта ўвогуле даследаванне і ўвогуле прасоўванне гэтых даследаванняў, то бок такая асветніцкі напрамак. Хацеў бы запытацца, наколькі дасканала зараз даследаваны касцёл у Дубраве? Ці ёсць нейкія белыя плямы? Плямаў мы ж з вамі агучылі, іх хапае. І калі першапачаткова мне здавалася, што я вось напісала гісторыю, тая, якая была на староначку першапачаткова, а то і менш, і ў мяне атрымалася там 15-17 сторонак, я лічыла, што гэта ўсё. Все, што я магла, я зрабіла. А цяпер я кажу, што я не зрабіла нічога, і гісторыя касцёла не даследавана. Таму што шмат выясняецца новага, шмат знаходзіцца, вось асабліва шкада, што няма магчымасці вось трапляць у тыя архівы, бібліятэка не крыху прасцей, вось польскімі карыстацца тымі матэрыяламі, якія яны выкладваюць, з архівамі, якія яны алічбоўваюць. То есть тут прасцей вось можна адшукаць, і адшукваюцца нейкія такія матэрыялы. Цяжэй з літоўскімі архівамі, таму што інфармацыі па нашых касцёлах там я ведаю, што ёсць шмат. І ёсць фотаздымкі. Але паехаць туды, працаваць там, гэта, па-першае, трэба нейкія магчымасці і фінансавыя мець, таму што ўсё там патрэбна аплаціць, а па-другое, з працы сябе ніхто не адпусціць, якіясьці даследаванні там весці. Пагэтаму вось цяжкасць такая. І плям таксама белых мы ж з вамі агучылі. Мы, па сутнасці, агучылі пахаванне Адама Хмары і ўвогуле дэталі, акалічнасці. Як выглядаў касцёл, дэталі, так. Больш-менш вось святар, які пэўны час працаваў у нас у Маладзечні, зараз ён жыве і працуе ў Польшы і займаецца вывучэннем гісторыі таксама касцёла. Вось дапамогай яго кнігі пра дыяцэзіі, пра нашы парафіі, я маю нейкі такі вось касцяк. Ён піша проста, вось хто быў святаром у такі-то год, вось калі ўзнікла парафія, і гэта для мяне аснова, на якую я нанізваю вось усю астатнюю інфармацыю, таму што для мяне важна не толькі сухі голы факт, а што за людзі, хто яны былі такія. То есть стараюся, каб атрымалася такая жывая карцінка, якой можна зацікавіць іншых людзей. І вось у перапісцы з гэтым святаром ён таксама, калі што-небудзь знаходзіць, ён мне дасылае, у мяне пытанні ўзнікаюць, вось, а гэта так, а гэта так. Гісторыю касцёла ў Лебедзева мы з ім ужо перапісвалі 6 разоў. Таму што вось мой гэта такі вось, датошнасць такая не дае яму пакоя. Ён думае, напэўна, калі ты ўжо ўгаманішся, а мне вось, калі штосьці не саўпадае, я не магу так вось гэта пакінуць і ўсё. Я яму кажу, вось гэта так, так. А чаму гэта так? Ён пачынае там па сваіх каналах, у яго там больш магчымасці дзесьці штосьці адшукаць. І мне ўжо тады вось, калі склаўся ў мяне пазл, значыць, ідём далей, ужо пакідаю ў пакоі. У нас, на жаль, інфармацыі такой, якую можна было б чэрпаць у Беларусі, ці, магчыма, я пра гэта не ведаю. Напэўна, правільней сказаць, што я не ведаю яшчэ, дзе ў нас можна што пашукаць. І першае, што для мяне галоўнае, што я не магу кудысьці выехаць і часу шмат удзяліць. Гэта было вось онлайн, дзесьці можна было пашукаць. Ноч вялікая, можна удзяліць на гэта час. Хацеў бы запытацца наконт планаў. Вы ўжо, па сутнасці, пра іх казалі, узгадвалі архітэктара, яго ідэю. Хацеў бы запытацца ў вас. Вось, калі бы у вас былі
усе паўнамоцтвы, да не было ніякіх абмежаванняў. Як бы, на вашу думку, на ваше жаданне, хацелася, каб выглядаў касцёл у Дубрава? Вы мяне амаль крылы вырастаюць ад такіх паўнамоцтваў, як уяўляеш сабе вось усю гэту прыгажосць, якая атрымаецца. У мяне ўжо такая вось выява вось з гэтымі ўсімі прыгожымі модулямі, не з арыгіналам, але з копіяй абраза вось Маці Божай, якая некалі там больш 200 гадоў назад вісела. Вісеў абраз, і ён зараз вісіць. Вось гэта такі невялічкі алтарык, лавачкі, прыгожыя кветкі, фантан, людзі адпачываюць, хтосьці моліцца на каленях. І вось гэта месца, ну, я спадзяюся, што, магчыма, там ёсць нейкі пастаянны супрацоўнік, які можа распавесці. Нема супрацоўніка, яшчэ адна такая мара, каб там быў такі вось баннер інфармацыйны, магчыма, з QR-кодам, дзе будзе аўдыёгід, які распавядзе пра тое, дзе мы знаходзімся, што гэта за месца, што там было раней, і вось такім чынам перанясёмся, паглыбімся ў тую шматвекавую гісторыю. І гэта месца пілігрымаў, месца вандроўнікаў, месца, якое будзе знакамітым і папулярным маршрутам для не толькі беларусаў, але і нашых замежных гасцей. Таму што я спадзяюся, вельмі мару, вельмі хачу, каб гэта было такое адзінае месца ў нас у Беларусі, не падобнае ні на адно іншае. Як лічыце, калі гэта ўвогуле можа здарыцца? Ну, я разумею, што хутка гэта, мне б хацелася, каб гэта ўжо здарылася і летам. Але як бы разумею, што так хутка гэта зрабіць немагчыма. Ну, спадзяюся, што ўсё гэта вось да наступнага юбілею 225, лічба прыгожая, вось 5 год, я думаю, што гэта рэальна. І вельмі хочацца, каб так яно і было. Вось праз 5 год мы з вамі сустракаемся, і сустракаемся на тым месцы, і вось нашы гэтыя размовы, планы, мары, а яны ўжо ўсё спраўдзілася. І марыць трэба пра нешта іншае. Ну, гэта было б цудоўна, калі так. Я б хацеў бы запытацца ўжо больш так, крыху больш да рэчаіснасці. Вы пісалі, што адкрыты рахунак і пачаўся збор сродкаў. Але ж вось мэты, якія вымалёўваюцца, яны досыць такія агульныя там на рэстаўрацыю, на аднаўленне. І вось хтосьці паглядзіць на агульную мэту і пройдзе міма, бо ці не зразумее мэты вось гэтай доўгатэрміновай, ці не зразумее ўвогуле часу да гэтай мэты. То бок, калі мы разважаем пра рэстаўрацыю, аднаўленне ў любым яе выглядзе, гэта немалыя сродкі. І вось у мяне пытанне, ці не бачыце вы ў гэтым праблемы, што вось няма дакладнай мэты збора? Ці, мабыць, не тое, што дакладнай мэты, а няма дробных, мабыць, нейкіх мэт. Гэта пытанне не выключна да вас, чаму у нас гэтых мэт няма, а вось, ці не бачыце ўвогуле гэтым праблемы, ці не страшвацца ад гэтага магчымасці? Па-першае, сродкі немалыя, як мне сказалі, што на тое, што вось прапануюць зрабіць спецыялісты, гэта сродкі патрэбны, але гэта не такія там завоблачныя сумы, нерэальныя. Гэта першае вось такое абнадзёжваючае. А другое, што вось той рахунак, які я атрымала, мне яго далі, аказваецца, вось мае сябры ўжо гатовы былі пералічваць туды грошы, ён не працуе, гэты рахунак. І вось да цяперашняга часу ўжо 3 тыдні я чакаю, пакуль я атрымаю сапраўдны рахунак. Вось учора мне напісаў таксама спецыяліст, які займаецца замкам у Крэве. Магчыма, трэба звярнуцца з пісьмом у вышэйшай інстанцыі, магчыма, гэта аблвыканкам ці зноў жа нейкае міністэрства, каб атрымаць дазвол адкрыць асобны дабрачынны рахунак, менавіта звязаны з гэтым касцёлам. І калі гэта будзе асобны рахунак, я таксама лічу, што людзі ведалі, што гэта даюць грошы менавіта вось на гэты касцёл.
І калі б я рабіла нейкую там агалоску, рэкламу, то людзі ведалі, ну, я бы прапісала, ёсць канкрэтныя такія мэты, што патрэбна зрабіць у першую чаргу, таму што далучыўся да гэтых абмеркаванняў яшчэ адзін архітэктар, магістр архітэктуры, магістр гісторыі Андрэй Шулаеў. Ён мне таксама прыслаў такі допіс, што нічога тут грандыёзнага, гэтых сродкаў і матэрыялаў якіхось такіх невядома адкуль браных не патрэбна. Усё гэта робіцца звычайна і проста. Ну, я веру, калі гэта кажа такі чалавек, спецыяліст, не шарлатан які-небудзь там, які не разбіраецца ў гэтых пытаннях, то, ну, сапраўды, ён распісаў, што ў першую чаргу трэба зрабіць, што далей, другое, трэцяе, чацвёртае, і потым уключаем гэты праект з гэтымі устаўнымі модулямі, канструкцыямі, і у нас як бы план кансервацыі і аднаўлення гэтага храма, ён існуе, ён жывы, рэальны, з якім можна працаваць. Тым больш, што Андрэй згадзіўся таксама дапамагаць у гэтай справе. То бок архітэктар адзін з найлепшых у Беларусі ўжо ў нас згодзін працаваць. Ну, гэта клёва і гэта абнадзейвае. Але хацеў запытацца, ці не лічыце вы, ну, не тое, што не лічыце, а ці не бянтэжыць гэта вас, што калі гэта ўсё проста і недорага, то чаму ён дагэтуль не быў ніяк уладкаваны? Ну, проста і лёгка для архітэктара, разумееце, ёсць жа розныя будынкі, рэстаўрацыйныя работы, і ён мяркуе, потому што я лічу, што яму ўжо даводзілася рабіць, і ён бачыць гэты храм, і растлумачыў мне, што ён падобнае бачыў, што рабіў, і гэта не так і проста. Для нас, калі зараз у мяне ўзнікае пытанне з суботнікам, то нават тут для мяне праблема. Людзі да мяне звяртаюцца, што браць з сабой, куды ехаць, як, што, то есть, разумееце, гэта вялікая адказнасць арганізаваць нейкую работу. Чаму не рабілі раней? Таму што гэта, зноў жа, гэта адказнасць. Першае, напэўна, чаму? Таму што уласніка няма, і каму гэта патрэбна. І калі патрэбна будаваць дарогу, калі патрэбна будаваць жылы дом, патрэбна будаваць там нейкі фізкультурны комплекс. Ты разумееш, для чаго гэта патрэбна? Гэта першая неабходнасць. А тут многія не разумеюць, навошта гэта патрэбна. І, напэўна, па гэтаму гэта не рабілася. А тэхніка патрэбна, трэба спецыялісты, трэба нейкія планы ўзгаднення. Ну, гэта проста на думку архітэктара, але ж папяровай валакіты тут, ну, гэта зойме шмат часу, і таму пра мае мары 5 год гэта рэальнасць тая, якая можа быць, таму што адна паперка можа хадзіць па інстанцыях вельмі доўгі час. А так як гэта ў нас ужо гісторыка-культурная каштоўнасць, то тут самаўпраўства такое наша ніяк не пасуе да гэта. Спадарня Тацяна, хацеў бы запытацца, а вы ввогуле юрыдычна неяк звязаны з касцёлам ці не? Уласная ініцыятыва. То бок фактычна ўсе вашы гэтыя запыты там у сельсавет, у райвыканкам, гэта як наўпрост ад зацікаўленай асобы? Па ўласнай ініцыятыве. Зразумеў. Ну, спадзеемся тады, што, калі архітэктары кажуць, што гэта ўсё проста і гэта ўсё магчыма, то спадзеемся, што гэта так і будзе. Бо, у мяне насамрэч ёсць скепсіс такі невялічкі, бо як глядзіш на, скепсіс да хуткасці. Бо калі глядзіш, як людзі бяруць на сябе адказнасці, набываюць там рознага кшталту там сядзібы, быў выпадак з сінагогаю, і спрабуюць нешта зрабіць, то пасля спатыкаюцца аб рознага кшталту праблемы. У першую чаргу гэта фінансавыя праблемы, бо гэта, сродкі велізарныя. З майго боку я буду старацца тое, што я магу, рабіць рэкламу гэтага месца. Так. Распавядаць пра яго, каб людзі ведалі. І ведаеце, я веру ў тое і бачу, што цуды ў нашым жыцці здараюцца. І па гэтаму раптам знойдзецца такі неабыякавы, апантаны, зацікаўлены чалавек, і гэты чалавек будзе дастаткова мець сродкаў, якімі можа падзяліцца. І падзеліцца адзін, другі, і ў нас будзе
Вось такая Все прыгажосць. магчыма. Мабыць, нейкі нашчадак Адама Хмары, не яго прамы, а хтосьці там па суседняй галіне. І ён нейкі мецэнат дзесьці там на захадзе і даведаецца пра гэтую справу. А я насамрэч запытваўся наконт мэтаў збора сродкаў, бо для мяне гэта такое пытанне, якое я ўжо не першы раз сустракаю, не пытанне, а увогуле сітуацыя. Бо ёсць прыклад з царквой у Сінкевічах, Лунецкім раёне. Файная царква, шыкоўна захаваная з пункта гледжання аўтэнтыкі, але не з пункта гледжання фізічнага свайго стану. І там таксама неяк так не досыць актыўна, але ёсць такая ініцыятыва з боку святара і матушкі збора сродкаў на захаванне царквы. І калі гэта гучыць агульная такая мэта, збор сродкаў на захаванне царквы, то ўзнікае адпаведнае пытанне, а што дакладна будзем рабіць? І гэта пытанне я якраз сустрэў у каментарах і бачу рэакцыю людзей. Што дакладна рабіць? Збіраць сродкі зразумела. Агульная мэта доўгатэрміновая, зразумела. Будзем на яе збіраць 10 год. Окей, а крок па кроку. Ёсць план, што рабіць? Ёсць план такі. Я ж вам казала, што агучыў яго таксама пад адным з маіх допісаў архітэктар Андрэй Шулаеў. Ён мне прапісаў такі алгарытм, з чаго трэба пачынаць. То бок зараз, калі я задала зноў жа па тэлефоне, мы размаўлялі з Ольгай Юр'ёўнай з райвыканкама, я задала такое пытанне: а што далей? Мы правядзём суботнік, а калі пачнуцца якія кансервацыйныя працы? На што яна мне адказала: перш чым пачынаць гэтыя працы, трэба паставіць на баланс, то есть знайсці уласніка, хто возьме гэта на сябе. І пакуль што, як я разумею, гэта будзе рабіць сельскі савет, уласнік. Значыць, калі будуць зроблены гэтыя дакументы, знойдзецца ўласнік, першае, што трэба зрабіць на меркаванні спецыялістаў, гэта абмер і фіксацыя верхняй кромкі муроў, наколькі ўсё там добра, дрэнна, што там можна зрабіць, як гэта кансерваваць. Потым усё гэта там, як ён мне тлумачыў, праектуецца вузел кансервацыйнага падкрыцця, гэтыя дашкі ставяцца над гэтымі мурамі. Паэтапна гэтымі дашкамі перакрываюцца ўсе гэтыя муры. То бок у цэнтры храма яно так і будзе пад адкрытым паветрам. Потым праглядаюцца па храму усе гэтыя шчыліны, якія там ёсць. Таксама гэта ўсё фіксуецца, ставяцца спецыяльныя маячкі, па якіх потым будуць глядзець, што маячок паказвае, разбураецца шчыліна далей ці не разбураецца. То есть пад такім кантролем. Потым ужо, калі гэта ўсё зроблена, толькі тады распрацоўваецца праект. Праект экспанавання руінаў распрацаваўся і зацвярджаецца. Толькі гэта па часе, пралічыць гэта таксама немагчыма. І калі ўжо зроблены гэты праект, зацверджаны, што будзе гэтыя там перанасныя гэтыя модулі, што там яшчэ плануецца. Я думаю, тады толькі пачнуцца нейкія маштабныя працы ўжо канкрэтна. А пакуль што гэта грошы, напэўна, на праект таксама патрэбна, на гэтыя дашкі. Калі гэтыя абмеры гатоў Андрэй зрабіць сам, патрэбна ж тэхніка, каб туды далезці. То бок на звычайнай лесвіцы ты туды не паднімешся. Гэта таксама нейкія сродкі трэба выдаткаваць на гэта. Такія крокі, канкрэтна, дапамога ў мяне ўжо ёсць. Людзі адклікаюцца і распісваюць. Гэтаму гэта не галаслоўныя такія збіраем на кансервацыю, рэстаўрацыю ці яшчэ што-небудзь. А тут ужо дакладна людзі парадамі сваімі, я ж кажу, я не ведаю, да каго звярнуцца, да мяне звяртаюцца і дапамагаюць. І гэта цудоўна. Шмат такіх неабыякавых людзей. Гэта насамрэч каштоўна, калі ідзе камунікацыя і ў другі бок.
калі не толькі ініцыятар камунікуе, а калі і да чалавека звяртаюцца таксама і падтрымліваюць гэтую ініцыятыву. Я і чакаю такой ініцыятывы, калі звяшчаю нейкі чарговы пост. Не ўсе адважваюцца напісаць пад пастом, хтосьці піша мне ў асабістыя паведамленні, і вось як бы такая сувязь у нас ёсць. Ад дыялог, маналогу няма. Это дзякуй Богу. Восені 23 года вас закранула гэта тэма патэнцыйная пагроза зноса касцёла і шчыльна працавалі над тым, каб яго захаваць, і атрымалася. А зараз ужо пачынаецца нейкі такі другі перыяд жыцця, калі ёсць намаганні прыдаць жыццё касцёлу. Шмат працы робіцца. Прытым гэтая праца па сутнасці яна на валанцёрскіх умовах, бо гэта ж не аплочваемая праца, гэта так у свае задавальненне хобі ў свой вольны час. І гэта патрабуе шмат рэсурсу. Вось я хацеў бы запытацца, адкуль у вас матывацыя гэта ўсё рабіць і навошта ўвогуле? Навошта? Цікавае пытанне. Ніколі не думала навошта. Напэўна, каб гэта захаваць, каб гэта перадаць, паказаць важнасць, значнасць, мы тоже у свой час станем гісторыяй. І мне вельмі хочацца, так як я зараз па гэтых крупіначках адшукаю нейкі матэрыял, мне хочацца, каб там праз 20, праз 50, 100 год хто-небудзь узяў гатовы матэрыял, адкрыў і пачытаў тое, што было раней, вось у гэтым храме, у гэтай вёсцы, у гэтым горадзе. Не так шукаў, як гэта прыходзіцца рабіць мне. Матывацыя, калі я бачу зацікаўленыя водгукі, калі я бачу, калі я распавядаю вось пра гэты касцёл, ды не толькі пра гэта, пра нашу гісторыю, пра нашых людзей, нашых продкаў, і я бачу, што людзі гэта слухаюць. І слухаюць яны не проста для таго, каб паслухаць, вось ты пагавары, а мы сябе паслухаем. У іх вочы загараюцца. Ідзе зваротная сувязь, задаюцца пытанні. Вось, а чаму так? А гэна як было? І ведаеце, часам бываюць такія пытанні, калі штосьці распавядаю, што ставіць мяне ў ступор, я не ведаю. І вось мне, значыць, новая такая лінія, куды мне трэба яшчэ паглядзець, знайсці інфармацыю, пашукаць. І вось, калі я гэта бачу, гэта такі матыў. Сілы, зразумееце, часам пакідаюць, таму што вось тое, што я казала раней, старалася раз у месяц нейкі матэрыял пра касцёл зрабіць. Цяпер у мяне было і зацішша, і доўгі перарыў, пагэтаму як атрымоўваецца, ўжо вырашыла, што шукаю, але такіх планаў, што вось табе трэба так зрабіць, ты тады не спі, не еш, больш ні на што не глядзі, не ўдзяляй часу, не. Але гэта сапраўды, ведаеце, шмат часу патрабуе. І я вельмі ўдзячна свайму мужу, які дазваляе мне гэта рабіць, які падтрымлівае мяне. Вось пішу матэрыял, кажу, мне надо, вось у мяне няма фотаздымкаў, як выглядае гэты храм цяпер. Можаш завесці? Магу. Такога яшчэ не было, каб калісьці адмовіў. Патрэбна нешта з чалавекам паразмаўляць, з'ездзіць вось кудысьці. Значыць, мы туды едзем. Патрэбна мне працаваць, патрэбна мне нейкую там кнігу знайсці, купіць, вось каб мне даставілі там з іншай краіны. Калі ласка. То есть я адчуваю гэту падтрымку, і ведаеце, вось гэта таксама такая вось свайго боку апора, сіла, якая дае магчымасць працаваць. Пагэтаму ўсё проста. Жаданне ёсць, ведаеце, вось калі ты працуеш, вось, здаецца ўжо, ўжо ты там шукаў, перашукаў, і там глянуў, і там, і ўжо больш нічога не знаходзіцца, і ўжо ўсё. І тут, як чароўная такая палачка, нешта зноў выплыла. І вось зноў тебе новы всплеск, і зноў ты пайшоў працаваць з такой удвоенай сілай. Тут знайшлося, ўжо нешта новае, і вось яно заўсёды нейкі такі тонус з'яўляецца. Такім чынам, па касцёле ёсць пэўныя планы з яго аднаўленнем. І першы крок па захаванню ўжо зроблены. Шмат працы наперадзе. Прытым працы як творчай архітэктурнай, так і даследчай. Калі па першым накірунку мусяць працаваць дасведчаныя людзі,
ну, канешне, з улікам грамадскага меркавання, то па даследчым накірунку ўсё дасяжнае кожнаму. Пытанне цікавае, бо, як ужо казалі, у гісторыі касцёла хапае белых плямаў. А ёсць жа яшчэ і асяроддзе вакол касцёла, ну, то бок вёска. І ці ёсць у нас што пачытаць больш грунтоўна і глыбокае па гэтай тэме? Альбо, мабыць, у нас ёсць некая структураваная інфармацыя, дзе ўсё добра так уладкавана, змешчана і арганічна ўсё выглядае. Карацей, калі вас зацікавіла тэма касцёлаў Дубрава, альбо хацелі б краязнаўча падаследаваць, але не маглі вызначыцца з рэгіёнам, то вось ёсць файная магчымасць. Ну і, канешне, напішыце спадарні Тацяне, каб сумесная праца давала больш плёну. Спасылка на яе старонку ў Фейсбуку будзе ў апісанні. А яшчэ ў апісанні будуць спасылкі на выпуск Радыё Марыі з Тацянай Шумель, дзе яна распавядае пра дубраўскі касцёл, і на артыкулы пра касцёл, пахаванне Адама Хмары на планета Беларусь. Ну і, вядома, у апісанні будуць спасылкі, як падтрымаць праект Вандра. Ёсць спасылкі на сервісы для падтрымкі, а ёсць і складанка, якую можна набыць і тым самым падтрымаць праект. Дзякую ўсім тым, хто падтрымлівае, дзякуй, што даслухалі да канца, ну і, канешне, вандруем!